Добрай раніцы, сябры. Салют, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне ўсім. Мы з Касей і Лесікам не ведаем, чым нам заняцца. А можа, марскі бой згуляем? Надакучыла. Учора ўвесь вечар гулялі. Тады ў кракадзіла. І ў яго гулялі. Сапраўды. Ой, што гэта? Нам ліст прыйшоў, а ў ім запрашэнне. Куды? На летні карнавал. Ура! Гэта ж тое, што трэба. Ой, але ў нас няма касцюмаў. Не бяда, мы зробім іх з таго, што ў нас ёсць. А што ў нас ёсць? Так. Пробкі ад пластикавых бутэлек. І капелюшы? На што яны нам? Зараз убачыце. А вось і я, знакаміты на увесь свет клоун Бар-бар-бар-бара! Уласнай персонай клоун Лесі. І знакамітая на ўвесь свет клоунесса Кася! Та-дам! Класна ты придумала, Вара! Гэта яшчэ што? Вы глядзіце, што я зараз зраблю? Ты сапраўдны рыцар, Лесік. І праўда. Выходзьце пачварыць змоткі. Я выклікаю вас на бой. Вара, а якім тады буду? Ну, калі Лесік рыцар, ты, Кася, будзеш прыгожай паненкай, якую Лесік будзе абараняць ад пачвар і цмокаў. Мне падабаецца. А дзе мой рыцар? А я ўжо не рыцар, я Хатабыч. Я магу ператварыць вас у птушак. Зараз твои чары падзейнічаюць. Вуаля, цяпер я качка. Кра-кра. Якая вясёлая гульня! Мы хоць зараз можам ісці на карнавал. І ўсё ж давядзецца пачакаць, бо ён адбудзецца ў 12 гадзін дня. Тады мы яшчэ шмат касцюмаў прыдумаць можам. Слухайце, мы так захапіліся, што забылі пра мульцік. Сапраўды, а гледачы яго чакаюць. І мы таксама не збіраемся прапускаць. Тады глядзім. Глядзім. Я першы яе ўзяў. А я першая яе запрыметила і поставила попач, каб ніхто не ўзяў. Эй, чаго ж ты тады не напісала? Маё. А калі так, то машынка нічыя. Але гэта несправядліва. Ад аднаго слова нічога не залежыць. А вось і залежыць. Калі ты такі, тады я з табой не сябрую. Калі І ласка. размаўляць не буду. Вельмі добра. А вось і я. Эй, вы што, пасварыцца паспелі? Не на хвіліну пакінуць іх нельга. А чаго Лесік маю машынку адбірае? Не твою, а маю. Дык вы з-за машынкі пасварыліся. Вам не сорамна? Вы ж сябры. А галоўнае правіла сяброўства якое? Умець саступаць. Ну, бачыце, вы ж усё ведаеце. Чаму тады забыліся? Не ведаем. Просто кожнаму хацелася з машынкай гуляць. А хіба нельга было дамовіцца? Спачатку адзін, а потым другі. Сапраўды. Лесік, як мы самі не здагадаліся. Просто ў галаву не прыйшло. Бо кожны думаў толькі пра сябе. А каб пра сябра, ніякай сваркі не было. Лесік, калі хочаш, можаш узяць машынку. Не, ты першая яе ўбачыла. Але ж табе таксама хочацца. І табе. Бяры. Сам бяры. Ага, хочаш паказаць, які ты добры сябар, так? Ой, а сама машынка твоя. Не, твоя. Твоя. Не, твоя, забірай. Ну вось, зноў знайшлі, за чаго паспрачацца. Хопіць! Новае правіла. Будзем вучыцца ўсё рабіць разам. Што, напрыклад? Для пачатку глядзець мультфільм. А потым? А потым я яшчэ не прыдумала. Пасля мульціка скажу. Ну, добра, тады ўключаем.
Посунься, перешкоджаешь. Сама посунься. Сам посунься. Ну вось, мультик скончыўся. Вара, ты придумала, что мы будем робить разом? Придумала. Что? З гэтай машынкай, за якой вы сварыліся, будзе гуляць першым той, хто адгадае мою загадку. Здорово, я выиграю. Чаму гэта? Я выиграю. Выйграе той, хто першы адкажа. Домовились. Загадывай. Сябры, вы таксама думаеце, што гэта? Рук много, а нога одна. Як гэта? Много рук, а нога одна. Может, это восьминог? Не, у яго ног много, а рук увогуле няма. О, дык гэта ж... Не, не падыходзіць. Што ж такое? Вара, а у гледачоў падказку попросіць можна? Не, не ў гэты раз. О, шкада. Яны, напэўна, ужо ведаюць. Кася сама думай. І ты таксама. И я думаю, у каго ці ў чаго нога одна. І много-много рук. А калі гэта не сапраўдныя рукі? А нога гэта ў пераносным сэнсе. Можа, гэта нешта накшталт слупаці ствола? Рукі могуць быць прутамі ці галінамі. Гэта трэба! Якія малайцы, вы правільна адгадалі. Як казалі адначасова. А хто тады перамог? Абодва. Таму цацка будам мы належыць. Ну, вось, прыехалі. Зноў спрачацца, каму першаму гуляць. Ну што спрачацца? Можна разам гуляць. І правда. А ў што? Напрыклад, у горача холодна. Я схаваю цацку, а вы будзеце яе шукаць. Мне падабаецца. І мне. Вы пакуль гледачам мульцік пакажыце, а я падумаю, куды цацку схаваць. Добра. Толькі не падглядвайце. Глядзі мультфільм і не азірайся на Да Вару. не азіраюся я. Не азіраюся. А зараз давайте гуляць і холодна горача. Вара, ты ўжо схавала цацку? Схавала. І хто першы будзе яе шукаць? Зараз лічылкай вырашым, каб яны зноў не пасварыліся. Выйшаў зайка на лужок, а ў лапках піражок. Ручаёк у траве бяжыць, пакажы, каму вадзіць. Кася, ты першая шукаеш. Класна! А я тады наступны. Добра, зараз толькі з гледачамі развітаемся і пачнём. Да сустрэчы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. Убачымся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Ну, Кася, шукай. Ага, там... Горача, горача, горача.